Вітаю, шаноўнае спадарства, з вами падкаст футбол паўсюль і мы вяртаемся да вас зноў пасля матчаў чвэрцьфіналаў. З вами я Мікіта, з вами Паўлюк і Арцём. Прывітанне. Вітаю. Ну і што? Ну і паволі турнір заканчваецца і сёння мы паразмаўляем пра чвэрцьфіналы і таксама паразмаўляем пра тое, што на нашу думку адбудзецца ў паўфіналах, пра магчымы фінал таксама. Ну і як заўсёды па чарзе. Першы матч і адразу драма. Цікавы вынік. І я скажу, што я не спадзяваўся, што мне здаецца, што можна нават сказаць, што Нямецчына трошкі дамінавала над Іспаніяй. Ну, так, падаецца, так і было, да. Ну, там пры ліку, калі ўжо асабліва іспанцы адкрылі рахунак, лік, то немцам, канешне, нічога не заставалася, як ісці ў атаку. Таму, безумоўна, яны ціснулі. Ну, і замены было заўважна, што ў перапынку адбылась добрая размова у нямецкім распранальні, і яны выйшлі больш заражанымі. Першай палове, ну, у немцаў асабліва там не прыгадаць такіх момантаў. Ну, гульня была роўная, але вось у другой палове яны, канешне, дадалі вось выхад Фулькруга. Я не ведаю, падаецца, такі звычайны нападнік, нічога такога, але як ён чапляецца за мячы ў штрафной, ад яго пастаянна пагроза, ён знаходзіць гэты мяч, ён ведае, як адкрыцца. Таму вось выхад Фулькруга і Вірца. Таму што Сане ўвогуле, мне падаецца, праваліў першую частку, ну, гульні. Таму вось замены спрацавалі. Ну і безумоўна, што калі прапусцілі, ўжо немцам нічога не заставалася, як ісці ў атаку. Так, я тут пагаджуся пра Фюлькруга, вельмі цікавы нападнік, можа быць, не такі яскравы на першы погляд, на першае меркаванне, але затым высвятляецца, што ён шмат можа і сапраўды нясе пагрозу. Таму тут такі вынік, ну, агулам, канешне, гэта расчараванне для нямецкіх заўзятараў, бо зборная не была слабой, не паказвала, не трапіла ў нейкія правалы, просто так вось сталася. Яна, ну, напэўна, не была горшая за іспанцаў. Мне здаецца, што нават можна наадварот сказаць, што іспанцам трошкі пашчасціла. Ну так, як мінімум не была горш, як мінімум. А што? Ну, магчыма, не была горш, але гэта быў вось сапраўды нічыйны матч, які ішоў да пенальці. Падавалось бы, вось гэта павінна быць лагічнай развязкай. Але, ну, як бывае ў футболе, што менавіта у немцаў ж таксама былі свае моманты, але яны іх не рэалізавалі ўжо ў дадатковы час. Ну, а вось у іспанцаў атрымалася, таму... Ну, увогуле пытанне, ці на вашу думку там павінен быў быць пенальці? У якім моманце? Ну, калі была... Калі была гульня рукой? Ну, блін, хутчэй за ўсё так, не ведаю, чаму не паставілі. Ну, гэта наогул, гэта заўсёды такая сітуацыя з гэтымі рукамі, з гэтай плошчай цела, і ў кожнага свая фармулёўка, здавалася б, іх стараюцца правілы неяк падагульніць, прывесці пад адзіны назоўнік, але так і не атрымліваецца. І мне здаецца, што проста гэта вельмі залежыць ад арбітра, ад турніру, якім такое ставіцца ці не ставіцца. Напэўна, немцы могуць апеляваць да шэрагу прэцэдэнтаў, бо шмат выпадкаў можна прыводзіць выпадкі і за і супраць, бо такіх момантаў шмат сустракаецца ў гульні. Ну, не ведаю, тут, напэўна, мне здаецца, што гэта на меркаванне арбітра. Арбітр вырашыў, што не, ну, ён не быў, можа быць, ён не 100%, я яго не назову такім, прынамсі, але падставы былі б прызначыць. Ну, просто мне падаецца, што гэта быў далёкі стрэл, ну, паміж гульцом і тым, хто біў. Была такая досыць далёкая адлегласць. І звычайна, ну, мы ж бачым, як гульцы, калі ў штрафной, яны хаваюць за спіну рукі, тут гэта не было зроблена, як бы рука адстаўленая, ну, не ведаю. Вось цікава, што Кукурэя гуляе ў Англіі, дзе амаль заўсёды гульцы вось хаваюць рукі, а ён гэтага не зрабіў, і таксама так, гэта быў і далёкі стрэл.
Ну, я скажу так. Па-першае, УЕФА адразу на наступны дзень сказалі, што суддзя ўсё зрабіў правільна і тут пенальці не было, але мы ведаем, што і разумеем, што УЕФА нічога іншага бы не сказалі. Яны б не прызналіся, што там ёсць памылка ці нешта такое. Яны патлумачылі гэта так, што падчас стрэлу было бачна, што рука Кукурэй рухаецца да цела, і таму яна была ў натуральнай пазіцыі, і гэта нармальна. Хаця, я шчыра кажучы, з гэтым не Ну, пагаджаюся. я не згодны таксама. Гэта яна-то натуральная, але там рука пашырае Просто аб'ём амаль тулава. заўсёды рукі амаль заўсёды ў нейкай натуральнай пазіцыі, бо яны ж гульцы не прабуюць адбіваць рукамі мяч, таму натуральная пазіцыя гэта заўсёды такое. У пэўным сэнсе так, яна ў натуральнай пазіцыі, але на маю думку, гэта не значыць, што гэта не павінен быць пенальці. Таму вось я скажу так, што мне вынік немцам гэтага матчу вось не спадабаўся праз гэта. Немцам Тут заўсёды такое састаўное пытанне, што глядзяць на рух мяча, рух рукі і на пазіцыю, ці быў гэта прастрэл, ці быў гэта просты удар нават у браму, заўсёды складана. Гэта настолькі цяжка, асабліва цяпер, калі ёсць паўторы, і паўтор не дае адназначнага нейкага такога, не прыводзіць да адназначнай высновы. Для мяне гэта менавіта эпізод. Калі ж я не памыляюся, яны ж на вар нават не глядзелі гэты момант. Не глядзелі, так. Тут яны не глядзелі, але справа не гэтым, я вось пра тое, што гэта яшчэ дзіўна, што вось такі момант і суддзя адразу меў пэўнасць, што нічога. І гэта яшчэ больш дзіўна. Я магу яшчэ пагадзіцца, я б не пагадзіўся, канешне, але гэта больш сумленна, калі ты паглядзеў на экране, ты пабачыў, што нічога, гэтая рука гэта не пенальці, і добра, рухаемся далей. Але вось у гэтай сітуацыі неяк... Значыцца, яго ж не выклікалі на вар. Значыцца, і... Атрымліваецца, што тая брыгада на відэа проста... Так, я разумею. Мы бачым і... Вось менавіта мы пачалі размаўляць пра суддзяў, і адразу таксама скажу, што я ж трошкі быў расчараваны тым, што ў паўфінале напэўна было прынамсі 2 суддзі з Англіі, гледзячы на тое, як працуюць суддзі з Англіі ў гэтым годзе, гэта так трошкі мяне не здзівіла, можа, але вось на маю думку гэта не найлепшае рашэнне было. Судзейства это такое. Тут я б яшчэ адзначыў у гэтым матчы, што тут долей лёсу Ольма выйшаў на поле, калі зламалі Педры, і стаў, можна сказаць, галоўным героем сустрэчы. Ён забіў гол і галевую перадачу аддаў на пераможны гол. Так, і можна таксама яшчэ чарговы раз сказаць, што вось вынікі вырашаюць галы на апошніх хвілінах ужо не першы, не другі, не трэці, не чацвёрты раз у гэтым турніры. Каманды проста гуляюць і страляюць на апошніх хвілінах. Так, прычым раней, калі мы часта адзначалі, што гэта сімптомы стомленасці нейкай з каманды, то тут так не скажаш пра гэтых двух супернікаў. Тут проста, напэўна, справа майстэрства, ціску на апошніх хвілінах. Тут крыху іншая сітуацыя, але так, сапраўды, гэта такая тэндэнцыя, што шмат галоў, напэўна, гэта уносіць свой шарм у гэты турнір, што шмат галоў на апошніх хвілінах, асабліва з улікам таго, што пачасціліся вынікі 0-0. Вось ты кажаш шарм, а я вось шчыра кажучы, гэта вось на маю думку, гэта не такі цікавы еўра, як я чакаў. І таксама праз тое, што галоў проста мала. І так, вось гэтыя галы на апошніх хвілінах гэта цікава, і гэта заўсёды эмоцыі,
але вось, напрыклад, тут так, у матчы Іспанія і Нямецчына гэта ўсё файна, так цікава, гол на апошніх хвілінах, але потым мы памятаем, што ёсць такія каманды, як Францыя, Англія, Бельгія, і гэта ўжо трошкі інакш выглядае. Але цікавы тренд. Вось, ну, вядома, што матчы клубаў і матчы краінаў гэта трошкі іншае, але вось гэта тренд на гэтым турніры, і мне нават цяжка сказаць, чаму так, бо ну, я бы не сказаў, што там усе гульцы вось аж так стаміліся, што не могуць гуляць, мы гэтага не бачым, але вось штосьці дзіўнае. Ну, можам пайсці далей. Тут, як мы і казалі, тут можа выгуляць кожная каманда, тут не можна сказаць, што гэта нечакана ці там чакана. Проста Іспанія праходзіць у паўфінал, шкада, што Нямецчына на сваім хатнім турніры не згуляе ў Берліне. Хаця магчымасць, канешне, была. Ну, тут, калі правесці паралелі з Копай Амерыка, то там гаспадары Злучаныя Штаты ўвогуле не выйшлі з групы, Панаме саступіўшы пуцёўку. Так што тут яшчэ немцы хаця б і тым болей паказалі добрую гульню. Ну, але так, это расчараванне ў тым, што каманда, якая добра гуляла, каманда, якая і прыгожая, і эфектыўнасць паказвала на поле, эфектыўнасць, уласна кажучы, была, але ў выніку не праходзяць. Так, гэта такая, ну, бяда. Заўзятарам, канешне, гэта найцяжэй перажываецца, бо калі ў выпадку там з Італіяй якой-небудзь, так, фаварыты, здавалася б, там топ-каманда, але гулялі слаба і ў 1-8 не паказалі, і таму ад вылету хочацца крытыкаваць. А тут і крытыкаваць асабліва няма каго так моцна, каб кагосьці знішчаць гэтай крытыкай ці моцна вельмі падтачыць, а ў выніку зборная паўфінал не праходзіць на хатнім першынстве. Ну так, гэта расчараванне, безумоўна. Іспанцы страцілі сілы, але ж зараз дні аднаўлення добрыя будуць у іх. Ужо праходзяць. Да не, тут няма такога расчаравання, як бы мы ж адразу Нямецчыну ніхто як бы не ставіў у ранг там фаварытаў, ведаючы, якія ў іх былі праблемы там пры падрыхтоўцы, але яны досыць добра падрыхтавались, і я думаю, Нагельсман застаецца, як бы ім просто трохі яшчэ не пашанцавала з лёсаваннем, што, конечно, трапілі на Іспанію, якая на гэтым турніры перамагае ўсіх. Ну, я бы вось не сказаў, што там не пашанцавала, бо яны гулялі вельмі добра і можа нават лепш за Іспанію. Добра, лепш, это ўсё цудоўна, але яны вылецелі. Але гаворачы пра немцаў, я меў на ўвазе расчараванне заўзятараў ад выніку. Я разумею, так. Я проста, што, ну, калі ты гуляеш... Тут як бы такое дваякае, што, я ж кажу, яны, ад іх ніхто не чакаў, што, ну, усе баяліся, што яны ўвогуле праваляцца, тому што ўсе памятаюць, як было там на чэмпіянаце свету, а тут яны паказалі добры футбол, і што ў каманды гэтай, ну, ж у іх, ну, такая досыць маладая каманда, там, правда, кроссы ходзяць, ну, і ўжо ім трэба ўсе это шукаць замены. Ну, вось я хацеў дадаць, што адзінае, пра што мы не сказалі, я думаю, што нягледзячы на вынік, можа, ён іх не задавальняе, канешне, ён іх не задавальняе, але гэта добрая падстава на будучы турнір, на чэмпіянат свету, у іх шмат маладых гульцоў, яны паказалі добры, нядрэнны вынік тут ва Еўропе і, напэўна, добрую гульню, і ўжо з гэтым можна ісці далей і лічыць на, можа, нават лепшыя вынікі на будучым чэмпіянаце свету. Так, ну тут пытанне толькі, як трэнерскі штаб справіцца з плаўным паступовым увядзеннем гульцоў замест Кроса, Юндагана, Мюллера. Ну, а Мюллер ужо, зрэшты, не быў такім ужо верхаводам. Мюллер ужо, да. Так, але, ну, тым не менш, як вось гэтая змена пакаленняў, яна паступова адбываецца, не так, напэўна, не тое, што чакае харватаў тых самых. Таму я думаю, што сапраўды, калі трэнерскі штаб справіцца, то нямецкая зборная будзе вельмі небяспечнай. І магчыма, што нават падыдзе да першынства свету рангу фаварыт. Мы яшчэ дакладна не ведаем, але можна меркаваць, што такія шансы ёсць. Ну так, шанец, напэўна, ёсць.
Добра, а наступны матч у нас быў Партугалія-Францыя. Я бы не сказаў, што гэты матч мяне расчараваў, хаця думаў, што будзе трошкі больш цікавы. І я прызнаюся, што я трошкі чакаў, што Партугалія будзе лепшая, але не настолькі. Можа варта сказаць наадварот, што французы будуць не настолькі дрэнныя. Мне здаецца, што Партугалія ў параўнанні да Францыі паказала вельмі добры матч і ў пэўным сэнсе можа нават заслугоўвала гэтай перамогі. Ну, я лічу, што галоўнай праблемай Партугаліі зноў жа стаўся Роналду. Не ведаю, гэта адзін з фактараў, чаму яны не так добра выступілі, маглі лепей. Таму што трымаць яго, ён з 2 гульні згуляў па 120 хвілін, як бы, не ведаю, на лаўцы засталіся ў такім матчы Жота, які калі выйшаў у 1/8 адразу ж дадаў дынамікі і гастрыні сваім там таранным стылем такім, не ведаю. Ну, Леао вось быў у агні, канешне, добры матч правёў. А вось, ну, Роналду зусім не ўражвае, і ягоныя заявы зараз, што я іду далей там на чэмпіянат свету, ну, не ведаю, это ўжо будуць, канешне, іх праблемы, Мартінеса. Францыя, так, безумоўна, зусім, як бы, яны прайшлі далей, але, ну, па гульні гэта, магчыма, было горш, чым Англія, там, не ведаю. Але ўсё ж яны застаюцца ў ранзе фаварытаў і адштурхоўваюцца зараз ад абароны. Яны ў паўфінале і па сённяшні дзень не стрэлілі гол з гульні. Ну, так. Мы ж пра гэта кажам ужо не першы стрым, а яны тым часам ідуць далей, як бы. Это ж ужо вось, ну, таксама можна казаць, што там кепскі футбол і ўсё такое, але дзе там Швейцарыя, Германія, Аўстрыя з добрым футболам, а дзе вось каманды, якія сабрались выйграць гэта еўра. Ну, менавіта. А я тут пад гэта яшчэ зараз прыгадаў нашу размову напярэдадні еўра, як мы казалі, ацэньвалі магчымасці Крыштыану Роналду там гуляць, выходзіць з замены, узмацняць гульню, а аказалася, што сітуацыя такая, што Мартынес увогуле фактычна ў палоне, і невядома, хто там галоўны трэнер, па тым, як все свабодныя, все стандарты, там, апрача кутніх выконваў Крыштыану Роналду, і па тым, як ён уплываў на гульню каманды, як все там, нібыта загад ёсць вось толькі на яго гуляць, гэта толькі псуе каманду. Роналду не настолькі зараз, ну, нават калі б ён быў настолькі ў такой форме, то гуляць настолькі на аднаго гульца нельга, гэта проста забаронена, гэта іншы від спорту, а не індывідуальны. Ну, і гэта якраз перашкаджала тое, што цягнула партугальцаў каменём на дно. Ну, вось я хацеў сказаць толькі, што, ну, я б не сказаў, што мне не хочацца гэта назваць тым, што Роналду цягне на дно, а вось менавіта тое, як яны з ім гуляюць. Бо мне здаецца ўсё ж такі, што на пазіцыю цэнтральнага нападніка ў Партугаліі я не ўпэўнены, што ў іх ёсць гулец лепшы на гэтую пазіцыю. Бо ўсё ж такі Диого Жота, я думаю, што хутчэй гуляў бы на іншым месцы. Не думаю, што ён гуляў бы на пазіцыі цэнтр-форварда. Не, ну, Жота, безумоўна, ён як бы не цэнтральны нападнік, але ён можа дзейнічаць як бы у цэнтры. Ён выкарыстоўвалі яго і ў Ліверпулі. Ну, так, безумоўна, можа. Ну, можа. былі часы, да. У іх жа яшчэ ёсць з ПСЖ вось гэты нападнік. А вось ён, так. Не Невіш, а... Рамас. Так, Гонсало Рамас, да, які зрабіў хітрык там. Ну, проста я вось але вось ён у яго дрэннасць сезон. Ну, дрэнны, так, але я вось хацеў сказаць, што Крыштыану Роналду, вот мне кідалася ў вочы ўжо не першая гульня, што вот Партугалія атакуе, напрыклад, яны там зрабілі няўдалы пас, Роналду
пабег там расчаравана ідзе сабе крокам назад. Пакуль ён вяртаўся яшчэ, уже партугальцы перахапілі матч. Вось гэта было ў матчы з мяч, гэта было ў матчы з Францыяй. Яны перахапілі мяч, і як бы Роналду становішчы па-за гульнёй, ён нават не спяшаўся вярнуцца, каб хутчэй на яго можна было адпасаваць. Мінус гулец у атацы пры магчымасці, калі яны перахапілі мяч у хострыя. Вось такія моманты яны вельмі напружылі. Роналду вельмі так тыпу, вось вы тут спаганілі, я пяшочкам вярнусь, там, а вы там давайте это. Я б просто ўсё ж такі... Я згодны, так не павінна быць, але мне здаецца, што вось гэта больш праблема трэнера і каманды, што... Дык вось мы ж не кажам пра гэта, што ў палоне Роналду застаўся. Яны ж усе павінныя неяк, там трэнер добра, можа там неяк размаўляе з Роналду, штосьці там рашае, але гульцы падчас гульні яны ж могуць прыймаць свае рашэнні нейкія і не заўсёды даваць мяч Роналду, бо яны ж таксама разумеюць, на што ён здольны, што ён можа зрабіць, чаго ён не можа зрабіць. Не ведаю, мне падаецца, вось гэта было такое эмацыйная напруга для іх усіх, што на поле Роналду як бы... Мне здаецца, што проста ў партугальцам якраз бракавала на гэтым турніры чалавека, які мог бы прыняць волевое рашэнне канкрэтнае і вызначыць ролі ўсіх гульцоў у камандзе і ў прыватнасці, безумоўна, Крыштыану Роналду. Сказаць, так, ты важны нам, але ты робіш тое, все адно. Але Мартынес, на жаль, не такі трэнер, і я бачу ў гэтым асноўную памылку ў гэтай партугальскай каманды, якая не была кепскай, якая гуляла, шукала нешта. Хаця, зноў жа, атака партугальская заўсёды была слаўнай, а тут, нягледзячы на добры падбор гульцоў, нягледзячы на камбінацыі, якія яны плялі, якія яны там вынаходзілі, все адно, колькі яны доўга не маглі загнаць гол, і гэта вялікая праблема, яшчэ да гульні з Францыяй. З французаў пачалася размова пра тое, што вось зноў еўра праводзіцца адразу пасля клубнага сезону, і што гульцы зусім стомленыя, такія там неакавеюць ажно на полі падчас гульні. Менавіта з французаў. Але менавіта з французаў неяк гэта все пачалося, калі вось яны з галянцамі згулялі ў групе, гэтую бляклую нічыю 0-0, і потым гэта все гэта працягвалася ў французаў. А праблема партугальцаў у тым, што яны з гэтым падборам гульцоў у атацы не былі настолькі эфектыўнымі, наколькі маглі. Нават не настолькі крэатыўныя не былі. Так, і настолькі крэатыўныя. Я думаю, што якраз праблема партугальцаў не ў тым, бо ў Францыі была там траўма Мбапе, можа быць растрэнаванасць Жыру, стомленасць катастрафічная пасля сезону, і з многіх гульцоў Рабьё гэта датычыць там у французаў. Але ў партугальцаў праблема, я думаю, што не ў стомленасці якраз палягала, а у тым, што не былі вызначаныя тыя самыя ролі. Яны проста не маглі, не была такой, не быў арганізм падладжаны пад тое, каб рабіць, вось то, што я казаў, напрыклад, пра аўстрыйцаў раней, што у аўстрыйцаў все было вызначана, хто чым на поле займаецца. У партугальцаў гэтага не было. Нібы няма пляну проста. Вось адзінае, што яны ведаюць, што гэта трэба рухацца наперад, і калі мы бачым Роналду, аддаем яму мяч, але па-за гэтым нейкага пляну вось цяжка было штосьці пабачыць. Вось у матчы з Францыяй тут Леао не трэба было мяняць. Тут замена напрашвалась вось менавіта Роналду. Моя думка. Я згодны. Бок Леао быў адзін з лепшых на полі, але прыбралі не Роналду, а прыбралі яго. І вось такія моманты. То бок Партугалія это як добры гадзіннік, але вось адна эта шесцёрёмка хадзіла трошкі не так. Роналду... Я прызнаюся, я таксама думаў, што Леао вельмі добра сабе паказваў у гэтай гульні, хаця цікава вось бачу ацэнкі гульцоў пасля матчу, і у Леао толькі 6,9, хаця... А у Роналду колькі? 6,4 недалёка. Гэта тое ж самае, што 6,4, што 6,9, гэта тое ж самае. Адзнакі это, конечно, такое. Я просто кажу пра то, гэта я ж зусім пра іншае кажу. Я просто пра тое, што было здавалася, што Леао сябе лепш паказвае, а вось чамусьці так ацанілі. Гэта просто як з цікавасці.
А найлепей сябе так у гэтай гульні з дзвюх бакоў паказалі сябе абаронцы і ў партугальцаў і у французаў гэта Кундэ і Мэндес найлепшыя гульцы. Ну вось Кундэ, дарэчы, да, ён другі матч вельмі на сур'ёзным узроўні праводзіць, там ледзь не лідар каманды вось гэтай. Спачатку Канté быў, цяпер вось Кундэ ў плэй-офф. Ну, яго ўсе вылучаюць, што так добра ён там цягне Францыю, уся небяспека з яго, і ў абароне ён там проста як бы ўсё зацэментіраваў. Ну, вельмі сур'ёзны такі футбол паказвае зараз. Так, ну... Что там в серии пенальти, там хто схібіў? Это Фелікс? Фелікс, так. Ну, да. І я, шчыра кажучы, калі вось ён ішоў, я падумаў, што... Ну так, было таксама такія думкі ўзніклі. Мне... Можа, у мяне нейкія пачуцці да Фелікса не вельмі добрыя. У яго ўвогуле зараз такі кепскі ўвогуле стан, і ў клубе там ўсё дрэнна, і сезон не вельмі, і там уже Бенфіка чуткі ходзяць, што хоча яго купіць за 12 мільёнаў, купалі яго за 120. Так, і... Хаця стрэл быў вельмі добры, і проста трохі не хапіла, каб гэта быў гол. Але вось проста штосьці не пайшло. Тут другое цікава, што герой у пасляматчавых пенальці Коста, да, брамнік партугальцаў са славенцамі, тут просто без варыянтаў нічога адбіць не мог, як бы. Ну так, гэта якраз такое бывае. Даволі вялікую адноснасць паспяховасці, вось гэтай меры паспяховасці на серыі 11-метровых, бо тут ты герой, а тут ты нічога не бярэш. Так вось сталася. Пры тым, што не сказаць, што французы там все білі забойна нейкім чынам, не кожны удар там апошнія два хіба былі вось такі супер, а першыя тры такое. Ну так, але ў выніку не ўзяў нічога. Ну і гэта калі хтосьці там падтрымлівае ці самім гульцам Партугаліі, гэта вось шкада, што ну, брамнік французаў, канешне, таксама нічога не паказаў, а проста вы самі не трапілі па брамах. Ну, вынік, выснова такая, што Францыя праходзіць, але гэта проста жудасны футбол. Так, я хацеў сказаць, што шчыра кажучы, вось я думаю, што калі б перамагла Партугалія, мы б не казалі пра тое, што вось нейкі там жудасны футбол прайшоў далей, бо ўсё ж такі партугальцы і больш ствараюць момантаў і ўсё ж такі стралялі галы падчас гульні, а французы гуляюць у паўфінале і яшчэ аніводнага голу не стрэлілі з гульні. Дарэчы, у французаў у гэтым матчы ж было два супермоманты. Калі Колу Муані прабіваў, там, здаецца, Руіс і каля штангі праляцеў мяч. І калі Камавінга біў там літаральна з 7 метраў, і як ён там забіў. Ну, то бок вось гэтыя два моманты, яны павінны былі завяршацца голам. Момант Камавінга мне вельмі запомніўся, канешне, так. Ну і вось калі біў, вось калі Руіс адбіў, і там каля стой таксама вось і брамнікі Руіс глядзяць, і мяч каля стойкі прылетае. Это еще было до моманту з Камавінгай, вось першым. Там у іх там за 5 хвілін усе тыя два супермоманты былі. Ну, як бы такое. Ніяк яны не могуць забіць гульні, нічога не можаш. Але я так разумею з каментаў Дід'є Дэшама, што там не асабліва ён пераймаецца гэтым. Ён стаўку робіць на вынік. З таго, што ён казаў, я менавіта гэта вынес для сябе. Французскі Саутгейт. Так. Ён наракае крыху на тое, што не все ўдаецца, што атака такая і все, але па сутнасці ён кажа, ну вось што, вынік на табло, глядзіце, мы ў паўфінале далей. Цяпер можна і пра Саутгейт. А я вось менавіта пра і таксама. Я само інтэрв'ю не чытаў, але проста бачыў у навінах, што Дэшам задаволены, ёсць вынік, і ідзем наперад. І дзесьці я гэта ўжо чуў. Так, наступны матч менавіта ў нас была Англія-Швайцарыя. Цяпер мы сможам паразмаўляць пра Саутгейта. Я скажу так, мяне не было дома, калі быў гэты матч, і я так сабе шпацырую і думаю, трэба паглядзець, які там вынік.
бачу, што і вось момант, калі я беру тэлефон, у гэты момант страляе Швайцарыя, я такой, ну, усё зразумела, можа, я нават заўзеючы за Англію, можа, трошкі спадзяюся, што яны прагуляюць. Праходжу там нейкі час, бачу у цэнтры гораду тэлевізар, і як усміхаюцца Кейн і там іншыя гульцы Англіі, і я, шчыра кажучы, не зразумеў, што произошло, што адбылося. Я не ведаю, як яны гэта робяць, бо яны зноў Сака зноў забіў першым стрэлам у браму. Ну так, тут гэта, канечне, вылучаецца, але тут больш усе абмяркоўвалі і такое нават жартаўлівае ці не жартаўлівае пытанне, ці фізрук ўсё ж такі Саутгейт, таму што як ён перабудаваў каманду вось пад Швейцарыю менавіта, ён жа ж казаў, што мы будзем рабіць так, каб Швейцарыя не паказала свае там лепшыя бакі, і вось менавіта пазіцыя Саакі ў гэтай гульні, яна ва ўсіх выклікала, ну потым пасля гульні ўжо там зараз разбіраюць ваўсю, што ж гэта было, і там калі глядзець, усё там будавалось праз Саку, ну то бок это быў такі зорны час Сакі, і вось гэты гол атрымаўся ягоны, калі ён адразу ж зраўняў. Не ведаю, калі б яны так хутка не зраўнялі, магчыма, было б усё, але тут быў сам факт, што вось менавіта Саутгейт, ну і ягоная там трэнерская каманда так падрыхтавалі, што не далі швейцарцам згуляць у свой лепшы футбол, які яны паказвалі. Швейцарцаў таксама нічога не атрымлівалася. Таму я ж кажу, зараз там такія, ці фізрук ўсё ж такі Саутгейт, ці не. Таму што ўсё ж такі умее вось перабудоўваць, ад суперніка згуляць, дзе трэба. Хаця, ну, яму ж закідваюць, што з такім складам ты заўжды павінен гуляць ад сябе, але, ну, ён абаронца сам па сабе, і такі футбол, хто даўно сочыць за Англіяй, там, ведаюць, што, ну, няма сэнсу ад іх чакаць там некай галевой феерыі, што так і будзе. Ну, вось яно так і ёсць. Але ізноў жа, пры Саутгейце яны ўжо, які-то ў іх там паўфінал будзе. І ўвогуле чвэрцьфінал, паўфінал, ну, то бок у іх за ўсю гісторыю, здаецца, было 3, і цяпер пры Саутгейце 3. То бок вынікі паказваюць, што мы там можам там дзесьці усміхацца, кпіць, там казаць, што так не павінна быць, не мусіць быць, але вось у такіх важных матчах ён там перабудоўвае каманду, не баіцца згуляць па-іншаму, ну, згуляць ад суперніка, і вось вынікі яны, ну, і зноў жа это, можна сказаць, валявая перамога, зраўнялі. Там, ну, як са славенцамі ў 1/8, так і са Швейцарыяй не здались, не апусцілі рукі. Ну, не ведаю, пасля гэтай гульні Англію нават у прэсе ангельскай там больш ужо хваляць, і там кажуць, што ў іх такая еднасць, у іх камандны дух моцны, і што такія каманды звычайна там дасягаюць вышынь. Тут пасля групавога этапу, пасля таго, як ужо все выспаліся на гульнях Ангельшчыны, людзі проста сталі некаторыя нудзіцца з гульняў наступнага этапу, 1/8, 1/4, але сапраўды, як яны перабудаваліся, як яны не баяцца гуляць у тым же самым стылі, якім гулялі, някіткім такім без відовішча, і гэта все нарабіў той самы Саутгейт, гэты ангельскі дэшам, і я бы сказаў, што чамусьці мяне не пакідала ўпэўненасць, што яны здолеюць зраўняць лік. Калі яны прапусцілі, я нібыта адчуваў, што так здарыцца, і потым яшчэ быў пасля голу Сакі быў яшчэ момант Кейна, калі там заблікавалі стрэл, але агулам Ангельшчына намагалася і магла, зрэшты, нават і другі загнаць. Ну, гэта, напэўна, ўжо там фартуна затым павярнулася і вырашыла, што гэта будзе занадта вялікі, занадта шыкоўны падарунак для Ангельшчыны, і трэба нешта ім самім зрабіць большае, каб здабыць перамогу. У асноўны час гэтага не ўдалося, і вось заўсёды, калі 11-метровыя, пастаянна прыгадваюць той самы стрэл Саутгейта, бясконца 96-го году, але якраз зараз выгуленая серыя 11-метровых дазволіла Ангельшчыне пераадолець той самы бар'ер, прайсці ў паўфінал. Ну і все, зараз будзе іншая гульня, магчыма, і хутчэй за ўсё ангельцы будуць таксама гуляць непрыгожа, але ў іх ужо супернік нідэрландцы, якія стараюцца камбінаваць і гуляюць, можа быць, больш камбінацыйны футбол за швейцарцаў, але Ангельшчына будзе гнуць сваю лінію, вось і все.
Я вось пра Англію яшчэ хацеў бы сказаць, што тут той момант, от мы абмяркоўвалі Роналду і Мартінеса, што там нібыта трэнер баіцца штосьці зрабіць. А тут Саутгейт без праблем робіць з Кейна проста чалавека-невідзімку на полі. Ён там за матч, здаецца, 6 дотыкаў зрабіў мяча там, і то это было збольшага ў сярэдзіне поля. А на галоўную ролю вось выйшлі Сака, у якога там увогуле амаль уся гульня праз яго фланг ішла. Шмат зрабілі Фоден. То бок вось без праблем, у нас ёсць суперзорка там Кейн, без праблем мы яго зараз зробім з яго, каб адцягнуць на яго гульцоў, а галоўнымі зробім у этой гульні там Трып'ера і Саку. І ўсё. Нічога, і вось вынік, як бы камандная гульня. Я хацеў сказаць, што тут вось яшчэ нават цяжка сказаць, хто большая праблема Роналду ці Кейн у камандзе. Бо Кейн проста ўвесь турнір нічога не паказвае. І вось цяжка... Хаця, мы ўжо 100 разоў казалі пра тое, што Саутгейт не змяняе гульцоў. Але маючы вось у складзе такіх гульцоў, як Тоні і Уотсон, добра, там, можа, Тоні трошкі не падыходзіць, напрыклад, пад нейкі там стыль, але Уотсон таксама падобна, як Кейн, лідар ці амаль лідар па асістах у прэм'ер-лізе, хіба лідар? Ён стаў лепшым асістам. Так, і страляе галы, і дапамагае, і без праблемаў можна было б, на тайм паспрабаваць, ці хаця б штосьці змяніць, бо Кейн зусім нічога не паказвае. Гэта не той Кейн, што вось у Нямецчыне гуляў, ці там раней. Проста цяжка на гэта глядзець. Ён выконвае другую ролю. Але якраз так, я згодны на контролі. Саутгейт зразумеў, там патрабуюць, напрыклад, Палмера выпускаць, яшчэ што-небудзь рабіць, хоць там гуляць крыху іншых функцый. Ён разумее, што Кейн якраз гэтую ролю выконвае, што добра, няхай яго закрылі, і ўсё адно Кейн нават знайшоў у гэтай гульні, як я той момант прыгадваў з аблікаваным стрэлам, нават тады ён знайшоў момант, хаця ён сапраўды гуляе не яскрава, там нічога такога не паказвае, але ў гэтым яго роля, мне падаецца, ёсць. Саутгейт гэта ідзе на гэта свядома. Кейн, напэўна, таксама здагадваецца, што ён такім чынам выкарыстоўваецца, але все падначалена камандзе. Камандны дух, камандная гульня і вынік. Вось. Перадусім каманда, так, яны б'юцца, як бы я ж кажу, уся ангельская прэса там ваўсю прям піша, што такі камандны дух, што, яны там сур'ёзна вераць. Неўтральным заўзятарам глядзець гульню зборнай Ангельшчыны вельмі цяжка. Але яны ж не для неўтральных заўзятараў гуляюць, яны гуляюць для выніку сваёй краіны, вось яны і... Тут ізноў ж такое рытарычнае пытанне. Вот уявіце, ваш любімы клуб будзе гуляць як Англія, але ён кожны год будзе гуляць там паўфінале, там прабірацца ў фінал Лігі чэмпіёнаў, там, хтосьці будзе супраць? Я думаю, што шмат людзей... Тут разумееш, бо я, напрыклад, прэсу англійскую даўно не бачу, але вось што людзі кажуць, і тут такое. Яны ўсе англічане, вядома, яны радыя, што каманда перамагла, і ўсе цешацца, кожны хоча, што Англія перамагла, гэта ўсё зразумела. Але ніхто не хоча бачыць такую Англію. Яны гуляюць дрэнна. Усе кажуць, вось людзі кажуць, што яны гуляюць дрэнна. Так, яны цешацца, што Англія прайшла, але бачыць гэта ніхто не будзе пра гэта казаць, калі яны выйграюць еўра. Ніхто. Калі яны перамогуць, яны пра гэта будуць размаўляць. Проста вядома, што праз год усе забудуць. Да нават адразу на наступны дзень там ніхто не будзе. Перамога і перамога. Разумееце, пасля перамогі Ангельшчыны вось зараз па 11-метровых над швейцарцамі я сустрэўся з вельмі цікавым меркаваннем. Адзін з ангельцаў напісаў пра гэта, што ў Саутгейта ёсць цудоўныя шансы стаць першым трэнерам, якога засвістаюць падчас чэмпіёнскага параду. У гэтым быў, у прынцыпе, ангельскі гумар, што мы яшчэ бліжэй да гэтага агульнанацыянальнага святкавання, але пры гэтым мы незадаволеныя працай Саутгейта, бо мы не можам атрымаць асалоду ад гэтай гульні, але ўсё ж такі ў канчатковым выніку я так бачу, што
гэты фон незадаволенасці Саутгейта менавіта сярод заўзятараў зборнай Ангельшчыны, ён зніжаецца, бо тады гэта была група, тады можна было там разважаць пра перспектывы будучыню, а зараз гэта ўжо жывы паўфінал. Ім ужо няма што тут абмяркоўваць, яны ўжо канкрэтна ставяць на вынік, яны ўжо пачынаюць, мне здаецца, нават настолькі зрадніліся з сэрам Гарэтам, што проста яны думаюць такімі ж ужо катэгорыямі, як і ён. І таму незадаволенасці будзе менш. Калі вынік дае, то незадаволенасці менш. Ну, я думаю, што калі, напрыклад, Англія перамагае ў турніры і потым кажуць, што Саутгейт застаецца на наступны турнір, ніхто не будзе, проста там 1-2 чалавекі будуць задаволеныя, бо мы перамаглі, але проста бальшыня, амаль ніхто не будзе задаволены з гэтага рашэння, каб Саутгейт застаўся пасля. Саутгейт застаецца ўжо там усё на мазі. Не, пакуль што. Але наконт зборнай, наконт ангельскай зборнай я яшчэ так скажу, што калі яны пройдуць у фінал, ёсць самае вялікае, чым яны рызыкуюць, гэта змяншэннем агульнай аўдыторыі глядацкай фіналу, бо проста велізарная колькасць, ну, можа быць, не велізарная, а такая істотная колькасць заўзятараў, нейтральных заўзятараў, яны проста не будзе глядзець фінал, бо проста людзі зразумеюць, што там няма чого глядзець, праверым лік па флеш-скору, па розных там прыкладаннях і хопіць з нас. Да не, фінал будуць глядзець усе. Мне падаецца, што не факт. Я сам асабіста з майго досведу, што некаторыя фіналы я не глядзеў падрабязна так цалкам гульню ад першай да 90-й хвіліны, бо там, напрыклад, не ўдзельнічалі каманды, якімі я цікавіўся, і ў мяне не было нейкіх задумак там з кімсьці моцна абмяркоўваць фіналы, таму я не глядзеў. Вось я хацеў сказаць, што я нават у гэтым еўра агулам не столькі матчаў глядзеў, сколькі на мінулых турнірах, ці там чэмпіянат свету ў Катары, ці там мінулы чэмпіянат Еўропы. Бо ты проста ўжо ведаеш, як гэта будзе выглядаць, і тут разумееш, што цябе ніхто не здзівіць. Ну, не ведаю, Нідерланды здзівілі. Давайте ўжо пра Нідерландаў. Нідерланды здзівілі. Але Нідерланды здзіўляюць тым, ну не то, што здзіўляюць, а калі Францыя гуляла ўсё горш і горш, ад гульні да гульні, то Нідерланды, мне здаецца, наадварот, яны якраз паказваюць крыху, нібыта раскрываюцца, вось як баянты. Так як яны гулялі ў групе, то это адно, а так як яны гулялі ў групе, яны бы не здолелі перамагчы туркаў, ні за што. А вось тое, што гэтая каманда стала раскрывацца ўжо болей-меней далей па ходу турніру, і зараз вось з туркамі якраз гэта дазволіла ім перамагчы, бо яны здолелі перабудавацца, Куман зразумеў, што там дзе падкруціць. Ну і самі гульцы, не толькі ўжо там на Гакпо былі спадзевы, як у тым жа паядынку з аўстрыйцамі ў групе, яны ўжо там все гульцы стараліся, все гульцы нешта змянялі ў сваёй гульні. Ну, можа быць, гэта падказкі Кумана, не ведаю, але ну так ці іначай, гэта іх, яны самі матэрыял, які выкарыстоўваецца ў гульні, яны самі там выступаюць, таму перабудавацца пасля таго, як вы саступаеце 0-1 з няпростым супернікам, якой была зборная Турэччыны. Тут вялікая пашана, канешне, Нідерландаў за такую гульню, за то, што яны здолелі змяніцца. Ну, нідерландцы, як бы, мне падаецца, ім вельмі пашанцавала проста з сеткай, і Румынія, Турцыя, і ты ўжо ў паўфінале, ну, гэта як бы не тое, это не параўнаць там з той же Францыі, да, Бельгія, Партугалія, ну. Не, я думаю, што Нідерландам было нават, можа, цяжэй, чым, напрыклад, Цяжэй, таму што яны слабей гуляюць, напэўна. Ну, так, а тут, проста сцяг ні пра што не кажа. Мы ведаем, так, французы вялікая футбольная нацыя, Бельгія вялікая футбольная нацыя, але яны дрэнна гуляюць. Вось чаму хтосьці там будзе баяцца бельгійцаў? Ну, бо там імёны, але яны нічога не паказваюць. Ну, мы ж уже пра Турцыю казалі. Няўжо яна паказвала добры футбол на гэтым еўра? Лепшы, чым Бельгія. Я бы сказаў, што даволі арганізаваны. Яна, безумоўна, не заслугоўвала, на маю думку, прайсці Аўстрыю. Гэта проста шансаванне. Я згодны. Але не скажу, што... Я зараз скажу, арганізаваны футбол з грузінамі ці з партугальцамі? Это быў арганізаваны футбол? Не, з партугальцамі это быў кашмар. Ну, з грузінамі, добра. З Грузіі это таксама быў далёкі ад ідэалу. З 4 матчаў мы бачым 2 неарганізаванага футболу.
Але Ну, я бы сказаў, але што яны супраць Грузіі яны вельмі часта каманды гуляюць так, як дазваляе ці што робіць супернік. А Грузія такая каманда, супраць которой было цяжка гуляць вельмі арганізавана. І мне падаецца, што яны проста пагадзіліся на гэты стыль, бо яны таксама не вельмі супраць гэтага. Ну, зразумела. Ну, я пра тое, што Нідерландам пашанцавала сеткай. Вы кажаце, што як бы Турцыя і Румынія гэта складаней, чым Бельгія і Партугалія, напрыклад, для Францыі. А я бы не сказал... Мне здаецца, это практычна раўназначна Так, было. я таксама так думаю. Тут вельмі цяжка казаць, наогул гэты турнір так выглядае, што тут... Я лічу, што на гэтым турніры толькі дзве каманды, которых можна назваць там фаварытамі. Гэта там, або можна было. Гэта Гішпанія і Нямецчына. Гэта каманды, которые ад пачатку да канца паказвалі добры футбол, і можна было сказаць, што яны заслугоўваюць на штосьці. Іншыя каманды можна ставіць знак раўно, бо Бельгія не лепшая за Румынію на гэтым турніры. Нават если лепшая, то не нашмат. Францыя таксама. Яны просто стралілі адзін гол, вось ім там, ну, не то, што пашанцавала супраць Бельгіі, але не сказаць, што яны былі лепшыя за Бельгію. Супраць Партугаліі таксама яны не былі лепшыя. Гэта просто два матчы, которые былі і у которых не было лепшай каманды. Таму вось мне нават так гэтая частка сетцы, дзе нам ад пачатку падавалася, што горшыя каманды, ну і аб'ектыўна гэта проста менш футбольныя нацыі, чым Гішпанія, Нямецчына, Партугалія, Францыя і гэтак далей. Але там каманды гулялі не горш. Ну, не пагаджусь зусім. Ну ладно. Не, я ж кажу, мне за Нідерландамі было цікава сачыць, я чаму і запытаў, што як бы Нідерландаў ніхто зусім не разлічвае, што яны могуць там зараз там бой даць ангельцам. А мне наадварот, мне і ў групе яны збольшага падабались. Ну, плэй-офф, зразумела, што супернік быў такі, тут уже зусім іншы настрой у іх, і яны як бы вось з Турцыяй таксама змаглі перабудавацца ў другой палове. Ну, як бы гэта заслугоўвае павагі, што туркі ж маглі у першай палове там і не адзін забіць, і два нават. І абарона ў іх, як мы бачылі, была добрая. Это ўсё было ў першай палове. А вось у другой палове што здарылася? Ну, не ведаю, відавочна дадалі гульцы Кумана, і вось ізноў жа тут замены спрацавалі. З'явіўся на поле вось, ну, вот Векхорст мне нагадвае Фюлькруга чымсьці, такія гульцы падобныя, і яны як толькі з'яўляюцца на поле адразу нейкі такі, не ведаю, не тое што хаос, але яны як магніты вось прыцягваюць к сабе там небяспечныя моманты, там эту барацьбу, там абаронцы там спатыкаюцца, нешта губляюць раўнавагу, яны там, ну, вось такі хаос міні, і з гэтага вось вынікаюць моманты, там нават калі забіваў Гакпо, але там аўтагол, другі гол, калі Нідерланды забівалі таксама, там было бачна, што шмат увагі надалі Векхорсту, і, ну, мяч зрэшты прайшоў як бы туды на далёкую стойку. Таму нідерландцам толькі пашана, не ведаю, канешне, па гульні з ангельцамі ў іх будзе вельмі мала шансаў, але цікава, ці яны яшчэ дададуць, ці яны яшчэ лепей згуляюць супраць Англіі. Ну, вось не бачна, што ў іх ёсць як бы рэсурс. Мне падаецца, што, ну, яны ўсе матчы абсалютна ўжо вось, ну, выцягнулі, нават, можа, вышэй уже за галаву скочылі. Ну, яны з кожным матчам, насамрэч, яны з кожным матчам гуляюць лепей. Я у гэтым згодны з Артёмам. Тут, дарэчы, такое зараз ж канспіралогія, што яны, магчыма, адмыслова прайгралі аўстрыйцам, каб трэцяе месца заняць. Ну, это, конечно, все так на ўзроўні жартаў. Не, ну, конечно, это дома. Там же ж незразумела, это трэцяе месца, хто куды там трапляе, здаецца. Мне спадабалася думка пра Векхорста, бо я яшчэ ж это было не толькі ў гульні з Турэччыны, тое самае было з Аўстрыяй, калі галянцы, намагаючыся перамагчы ў тым паядынку, ну, ці хаця б згуляць унічыю, яны выпусцілі яго, і адзін з галоў яны загналі якраз пасля адзінаборства, які Векхорст выгуляў, якое выгуляў. І гэта такі Йондаль Томас, ну, толькі не на ўзроўні зборных, а на клубным узроўні. Той чалавек, які
якому не хапала, можа быць, нейкіх якасцяў там выходзіць стабільна ў аснове, але які з заменай заўсёды сапраўды прыносіў нейкія праблемы суперніку. Гэта цікавы гулец, і Нідерланды ведаюць, як гэта выкарыстоўваць. Куман ведае, як гэта выкарыстоўваць. Ён выпускае яго менавіта ў той момант, калі у каманды паўстае патрэба у такім футбалісце, і якраз ён з'яўляецца на полі, і якраз адразу супернік з першых хвілін пачынае цярпець нейкую беду, прынамсі зазнаваць нейкіх праблемаў. Так здарылася і з туркамі тое сама, і Нідерланды зламілі менавіта супраціў. Вось гэта ідэальная ілюстрацыя гэтаму выказванню. Зламіць супраціў, вось тое, што зрабілі Нідерланды з Турэччынай у гэтым чвэрцьфінале. Я вось не ведаю, прызналі там лепшым гульцом матча Дэврэ, які зраўняў рахунак, але я падзначыў іхняга брамніка, які потым, пасля таго ўжо, як яны выйшлі наперад, зрабіў там шэраг паратункаў такіх добрых. Ён, здаецца ж, гуляе за Брайтон, калі я не памыляюсь, Вербрюген. Здаецца, за Брайтон гуляе. То бок я памятаю, ён за Брайтон гуляе, ось зараз паглядзеў. Ён у этом жа ж у АПЛ таксама потым у другой палове сезона вельмі добра сябе праявіў. Хацеў таксама падкрэсліць, што Нідерланды гэта адзіная каманда, которая ў групе заняла 3-е месца і ўжо гуляе ў паўфінале. Адзіная каманда ў паўфінале з 3-го месца. І у паўфіналах усе атрымліваецца, што Англія першае месца мела, Гішпанія першае месца, а вось французы другое, Нідерланды трэцяе. Нават так, у чвэрцьфіналах гэта была таксама адзіная каманда. Мы просто разумеем, што вось гэта і была група смерці, таму там усе, акрамя палякаў, маглі з гэтага 3-го месца прайсці вось так далёка. І яшчэ адна цікавы момант па статыстыцы, што у чвэрцьфінале перамаглі ўсе каманды з меншым XG, чым іх супар. То бок мы бачым гэты тренд, што можа Дэшам і Саутгейт штосьці ведаюць, і трэба проста сидзець у абароне і чакаць на свой момант. Гэта ж кажуць, што вось это сур'ёзныя каманды, якія там збіраюцца перамагчы ў турніры, яны не гуляюць у відовішчны футбол. Мне гэта там нагадвае, канешне, там часы Маўрыньо, але я сам больш прыхільнік такіх, як там Клоп ці Гвардзіола, калі відовішчны футбол, там ўсё такое. Але там той же Анчелоті. Але зараз ось тэндэнцыя такая, што давайте панадзейней у абароне згуляем, а свой момант адназначна знойдзем. Мяне ведаеце, што здзіўляе на гэтым турніры? Можа быць, гэта наступствы пэўнай закрытасці схемаў, якія тут пераважна выкарыстоўваюцца, але на турніры практычна няма гульцоў крайніх менавіта абаронцаў, якія бы добра пра сябе заявілі. Актыўны Аке, напрыклад, у Нідерландаў, але не скажу, што ягоныя дзеянні заўсёды эфектыўныя, заўсёды прыносяць карысць галянцам. І калі раней мы хвалілі нейкіх латараляў, нейкія такія дзеянні крайняга левага ці правага абаронцы, які закрывае усю бакавіну, там весь фланг і так яскрава дзейнічае, то тут на гэтым турніры нейкія такія тактычныя пабудовы і сустракаюцца, што па сутнасці гульцы гэтага амплюа могуць праславіцца толькі, не ведаю, у нейкіх асобных момантах, а вылучыць кагосьці менавіта з крайніх абаронцаў, прынамсі зараз пакуль мне на думку ніхто не... У партугальцаў жа ж Мендес з французамі вельмі добра згуляў. Я хацеў таксама дадаць, што проста моманты нейкія ёсць, але я згодны, што няма... Кундэ, таксама ўжо ж адзначаў я, што Кундэ ў апошніх матчах вельмі сур'ёзна. Ён у атацы там шмат праз яго ідзе таксама. Проста
Так, Можа, гэта не нават так там нават є у Кундэ справа. ну ёсць моманты, але гэта вось не ад пачатку да канца, калі вось яны гуляюць на правым фланзе і вось ён ад пачатку да канца атакуе і дапамагае вось чагосьці такога сапраўды ну прынамсі мне таксама здаецца, што няма. А хаця мы вось бачым, што ці там Ліверпуль у гэтым сезоне, ці нават Кукурэя ў Чэлсі вось пад канец сезону, што гэтыя абаронцы на флангах, яны ішлі наперад і дапамагалі, і гэта быў дадатковы гулец у атацы, а тут чагосьці такога няма. Ну, а вось давайте уже там к паўфіналам перайдзем. Мне цікава, 4 каманды засталось: Гішпанія, Францыя, Англія, Нідерланды. Хто каб перамог вы хацелі? Ну, просто вось я Хто хачу б там, каб нідерландцы перамоглі. Штосьці мне здаецца, што фінал будзе Англія, Францыя, і гэта будзе найсумнейшы фінал, які я глядзеў у жыцці. Ну, вось у нас у групе, я бачыў, там пісалі ў каментарах, што якая Францыя, Гішпанія іх просто там вынесе з поля. Ну, гэта Сходны з такой думкай. не. Вось вынасу нейкага, напэўна, не будзе. Па-першае, мы пабачылі, што Гішпанія не вынесла Нямецчыну, каб там штосьці, каб казаць, што Мы там... ж уже адзначылі, што Нямецчына гуляла значна лепш за Францыю, як бы. Не, безумоўна, але Францыя ўсё ж такі, нягледзячы на тое, што яна не страляе ў абароне, яна гуляе вельмі добра. І каб гішпанцам кагосьці там вынесці, ну гэта я б не сказаў, што штосьці такое адбудзецца. Я ўпэўнены, што зараз практычна 24 гадзіны на сотні думкі Дэшама занятыя падрыхтоўкай да гішпанцаў. Яўна там праглядаюцца усе нюансы, все драбніцы, там любыя, якія заўгодна звязаны з этой зборнай. Все ўлічваецца. Я думаю, што гэта будзе закрытая гульня з французскага боку, з улікам асабліва таго, што ім няма чаго паказаць, няма чаго зараз выставіць у атацы звышнебяспечнага. У сэнсе ёсць гульцы, ёсць імёны, якія можна выставіць наперад у атаку, але яны не ў той форме, каб дэманстраваць яскравую і адкрытую гульню, тым болей там першым нумарам. Я думаю, што гішпанцы будуць больш валодаць, больш мець перавагу ў гэтай гульні, такую гульнявую менавіта, але далёк не факт, што, канешне, ім удасца лёгка перамагчы. Я называю іх фаварытам, но я думаю, што шмат хто згодны з гэтым, што гішпанцы выглядаюць фаварытамі. Ну, у адсотках я думаю, што 60/40 на карысць гішпанцаў. Ну, это сур'ёзна. Я толькі хачу таксама звярнуць увагу, што Карвахаль будзе адпачываць у гэтым матчы. Ці толькі пытанне, калі гішпанцы перамогуць, ці ён таксама ў фінале будзе адпачываць? Не, будзе гуляць, таму што ў яго ж была другая жоўтая. Калі прамая... Перабор просто так. Там не ну, у яго быў уже перабор, і ён вырашыў выдаць. Уже якая розніца там рвала. Ну так, яму розніцы няма, там он будзе так, калі не выйдуць. Ну, а Англія, Нідерланды, калі ось у адсотках браць, якія тут? А тут мне здаецца, што цяжэй сказаць. Я ставлю 50/50. Абсолютно не ясна. Я думаю, ўсё ж такі у ангельцаў будзе перавага. Ну, у плане якасці, ось у гастрыні атак. У гастрыні атак? Ну, гэта цікава, гэта цікава. Думаю, што да, таму што... Ну, а у нідерландцаў таксама, ну, калі ось... Хоць я і хачу, каб яны там увогуле выйгралі на гэтым турніры, вось 4 каманд, што застались. Ну, не ведаю, бо... Ну, не хапае ім, як бы, якасці. Гульцы, падаецца, ніжэйшага класу, як бы... Ну, вось просто калі так глядзець там... Ну, відавочна, што яно так, ну, на маю думку, да, і ўсё ж такі, я думаю, Англія, ну, будзе пагастрэй, і моманты ў іх будуць, хаця, магчыма, яны будуць, да, дзейнічаць там ад абароны ізноў жа. Але іхнія моманты будуць ўсё ж такі, я думаю, пагастрэй. Ну, паглядзім, што XG. Я спачатку хацеў сказаць, што на карысць ангельшчыны можа згуляць тое,
што нідерландская абарона зусім не з'яўляецца нейкай узорнай на гэтым турніры, але затым я вспомніў, што зрэшты там і славацкая абарона і абарона Швейцарыі таксама не была нейкай там не была мурам, была не благой, але не была мурам, а все адно для ангельшчыны гэта была праблема яе ўзламаць, нешта там наладзіць, неяк скамбінаваць, загнаць гол, таму я бы сказаў, што і тым болей Ван Дейк хоць і праводзіць не найлепшы турнір, но ўсё ж такі мае ўзровень, ягоныя партнеры маюць, таму я думаю, што тут сапраўды 50/50, вельмі шмат залежыць будзе ад заменаў, я думаю, у другой палове, як будуць каманды перабудоўвацца, які пляны яны будуць мець на гульню, і Куман з Саутгейтам показалі на гэтым турніры, показалі ўжо у вырашальнай стадыі, што яны могуць цягам гульні рабіць змены, таму калі раптам нехта там шалёны нейкі гол прапусціць, то гэта яшчэ не будзе канец. Гэта не будзе настолькі закрытая гульня, якая проста падвядзе рысу пасля нейкага прапушчу. Мне... Ты хочаш яшчэ штось дадаць? Не, можна працягвай. Просто, мне цяжка сказаць, што у Англіі будуць лепшыя атакі. Мне здаецца, што кожная каманда ў атацы гуляе цікавей, чым Англія, і гэта зноў будзе першы стрэл па брамцы на 80-й хвіліне. Яны проста будуць чакаць на нейкі момант. Нідерлянды, я думаю, сапраўды будуць прабаваць выгуляць гэты матч, а Англія будзе проста чакаць літаральна на свой момант, і калі гэта атрымаецца стрэліць гол, то яны пойдуць у абарону. Калі не атрымаецца, то яны будуць таксама цягнуць да дадатковага часу ці там да серыі пенальці. І вось увесь гэты час проста чакаць на свой момант. У них, мне здаецца, наогул няма пляну ствараць штосьці. Яны просто глядзяць на матч, як адбываецца, што атрымліваецца, што не. Будзем чакаць. Атрымліваецца, добра, паспрабуем. Мне здаецца, што Нідерланды ў гэтым сэнсе цікавейшая каманда. У гульні са Швейцаріяй, я ж кажу, Англія згуляла ад суперніка, і ў іх добра атрымалась гэта. Яны швейцарцаў так не далі ім нічога зрабіць. Не ведаю, мне падаецца, што ў этой гульні ўсё ж такі Англія не будзе трэці матч запар, што яны заб'юць там з першага гола і ў канцы там матчу. Не, будзе ўсё ж такі больш атак, бо з-за таго, што нідерландцы не паказваюць такі там футбол прям зусім надзейны ззаду, як уже вы адзначалі, што яно так і ёсць. Таму я думаю, ўсё ж такі гэты матч, дарэчы, я думаю, што ён будзе весёленькі з пункту гледжання там момантаў і галоў. Не думаю, што гэта будзе прям сумна. Таму раю паглядзець. Мне падаецца, што план на Саутгейта будзе ў тым, каб проста каманда сапраўды шукала свой момант, шукала эпізоды наперадзе, і каб не дагуляцца да такога, што было са славакамі ў 1/8, бо там і пэўная фартуна пасміхнулася ангельцам. Тут нельга да такога даводзіць, бо у ангельшчыны ўжо сама гісторыя гаворыць, і чэмпіянат свету 90 і чэмпіянат Европы хатні 96-га. Гэта калі нават зазіраць, а можна не зазіраць далёка, ніякімі рэтраспектывамі не займацца. Проста гэта занадта вялікая рызыка, і калі прапусціць гол за апошнія 10 хвілін, ужо з галянцамі можа не прайсці хутка ім адказаць. Галянцы могуць перабудавацца, Куман можа зрабіць замены, тым болей зараз цяперашні рэгламент ужо дазваляе больш заменаў, і гэтым актыўна карыстаюцца. Для Кумана гэта цэлая зброя. Вось, што паказвае тое, што некаторыя гульцы пачыналі на лаўцы, і зараз яны гуляюць ужо ў гэтых гульнях в аснове, і каманда, якая можа трансфармавацца. І таму проста, можа быць, план будзе ў тым, каб згуляць максімальна асцярожна, другім нумарам, але непасрэдна шукаць моманты, шукаць і спрабаваць ніякага пераводу ў дадатковы час, а менавіта паспрабаваць больш востра згуляць на контратаках. Дарэчы, нідерландцы, яны ж, атрымліваецца, згулялі на
ажно на цэлых 60 хвілін меней, чым ангельцы. Яны прайшлі без праблем румынаў у асноўны час і туркаў прайшлі ў асноўны час. Так. А Англія ну, у дадатковы час гуляла са славенцамі паўгадзіны і з гэтымі са швейцарцамі паўгадзіны, то бок ну, у іх усталасць стома будзе ўсё ж такі больш. Яшчэ замены не робяцца. Ну і замены не робяць. Ну, то бок вось такія, ну, это я шукаю за кошт чаго там як бы нідерландцы. Ну, мне слаба верыцца, конечно, што яны пройдуць ангельцаў, але хацелось бы, і вось я як бы шукаю за кошт чаго яны могуць там прайсці. Цікава па кіляметрам ці Ну, это можна пашукаць, конечно, да. Англічане бегаюць. Так, ну а у што? Хаця бы Выходзіць, Іспанію, што- Францыю, Що? што мы сказалі, што Іспанія, вядома, фаварыт. Тут, я думаю, ніхто спрачацца не будзе. Ну, давайте паспрабуем прадказаць. Тры прадказання, які будзе фінал. Я ўжо проста, гледзячы на гэта, мне хочацца сказаць Францыя, Англія, фінал. Францыя, Англія, да. Ну, не ведаю, я б, конечно, хацелось бы, каб быў паўтор, напрыклад, там Іспанія, Нідерланды, як на чэмпіянаце свету, але таксама думаю, што будзе не Францыя, правда, а Іспанія, Англія. Я баюся таго, каб абодва паўфіналы не скончыліся серыяй 11-метровых, а фінал прадказваю Іспанія-Ангельшчына. Так, і хаця у цябе іншы вынік. Калі гэта будзе Францыя, Англія, то вось гэта сапраўды цікава, чым гэта можа закончыцца, каб фінал па пенальці гэта... Я шчыра кажучы, у мяне, ну, я так ніколі не канцэнтраваўся я не памятаю ўсіх фіналаў, але вось цікава, калі апошні раз быў нейкі такі фінал, каб закончыўся па пенальці. Да, хапала. Не, напэўна, так. Калі будзе Францыя, Англія, гэта ж выходзіць, што як бы фаварыты перад турнірам як бы і сустрэнуцца ў фінале турніра. Ну, фаварыты, которые усе з першага матчу кажуць, што яны гуляюць дрэнна, і фаварыты, которые... Я кажу, фаварыты перад турнірам. Ну, яны падчас турніру застаюцца фаварытамі, нягледзячы на сваю гульню. Ну, блин, па гульні это, конечно, я не ведаю, як яны застаюцца фаварытамі, але, ну, вось яны, да, блізкія да фіналу. Добра, у мяне наступнае пытанне вельмі цікавае. Як думаеце, французы стрэляць гол з гульні? Супраць Іспаніі? Ось, складана, конечно, будзе, але, ну, ўсё можа быць. Не, ну, тут я згодны, гэта проста пытанне. Можа быць, да, але, ну, магчыма, да, магчыма, заб'юць у гэтай гульні ўсё ж такі. Мне падаецца таксама, так. Яны заб'юць і будзе 1-1. Будзе 1-1. І потым дадатковы час нічога не прынясе і будуць біць карныя. А калі яны не стрэляць, то ў наступным падкасці я задам пытанне, ці атрымаецца ў іх перамагчы ў турніры, не страляючы аніводнага гола з гульні. Будзе рэкорд, так. Гэта будзе нешта цікавае, так. Бачыце, цуды здараюцца. Каманда, якая проста з гульні не можа загнаць нікому, выйшла ў паўфінал, і мы яшчэ так, ну, і расцэньваецца не слаба. Ну да. Нават з такімі фаварытамі яўнымі, якія паказваюць лепшы футбол зараз на турніры, іспанцы, якія перамаглі ва ўсіх гульнях, і мы такія тут кажам, ну, чорт яго ведае, можа і Францыя пройдзе. Ну да, ну, так, бо вядома, так, іспанцы фаварыты, але не настолькі, каб тут казаць, што няма шансаў. Ну, гэта і стадыя такая ўжо, што тут цяжка сказаць, што ў кагосьці няма шансаў. Ну да, тут можна не забіць гола і прайсці. Ну. Так, мы бачым, вось, што XG вялікая, а гэта нічога не значыць. Так, ну што, мы на сёння можам так закончыць. Шчыра кажучы, вось мне падабаецца, што матчаў ужо менш і у нас ёсць час на тое, каб больш паразмаўляць больш канкрэтна пра каманды і пра іх гульні. І гэтага часу пасля паўфіналу у нас будзе яшчэ больш, бо матчаў менш. Мне цікава, пэўная інтрыга ёсць у тым, ці будуць яшчэ аўтагалы, бо аўтагалоў ужо рэкордная колькасць, ці будзе хаця б адзін аўтагол яшчэ вось у паўфіналах. Ну вось, можа, у іспанцаў будзе нейкі, паглядзім. Так, таму што, мы можам на гэтым заканчваць, як я сказаў. Дзякуй вам усім.
будзем чакаць і глядзець паўфіналы. Ну і ўжо спаткаемся перад фіналам і будзем размаўляць пра тое, што там будзе магчыма а што немагчыма. Таму дзякуй усім і ўсім пакуль. Пакуль, сябры. Дзякуй, пакуль.